А тады гэты Вадзім ёй сказаў: ты май сваіх каханкаў, а я буду сваіх, і будзем жыць разам, Янечка. В Берліне бабця і мама сядзяць над бомбамі, якія фактычна кідае на іх былы муж і бацька. Надвор'е цудоўнае, месяц свеціць і бальшавікі далёка. Што можа быць лепш? Так яны проста цябе колькасцю ўзялі. Так, былі больш беларусаў у нашай сям'і, чым украінцаў. Тата быў адзін у сям'і украінец, а мама была сваёй мамай і сваёй бабцяй. І з рознымі дзядзькамі, цёткамі. Твая бабця, пляменніца Луцкевічаў. У доме у вас у сям'і быў гэты культ таго, што ты нашчадак такіх знакамітых беларусаў, і гэта нейкім чынам вымагала ад цябе нечага, ці? У нас такая брытаніка энцыклапедыя была, это такая найлепшая, яшчэ калі былі томы. Там нават былі Луцкевічы. Я думаю, што это, відаць, ангельскае выданне нейкае. Так што мы ведалі ад... Вось глядзі, тваё жыццё фармавалася пад уплывам такіх дзвюх розных жанчынаў, твоей маці і твоей бабці, і яны зусім розныя. Розныя. І нацыянальная твая такая сведамасць, яна больш пад уплывам маці фармавалася, чым бабці, правда? Маці была больш такая на беларушчыну завостраная. Так, хоць ясна, што без бабці і мама бы не стала такой. Бабця проста была беларускай, нішто больш. Не была актывісткай. Не была актывісткай. Верша, у Беларусі яна была ў самапомачы. Так, это была такая псевдапалітычная гуманітарная арганізацыя. Я думаю, тады яна спалітызавалася і стала беларускай, як беларуская свядомасць, відаць, тады больш выявілася. І гэта пачалося ад знаёмства з Калубовічам. Я думаю, што так. Я толькі яшчэ раз нагадаю, што Аўген Калубовіч, які потым взяў псевдонім Кахановскі, і якраз пад гэтым прозвішчам і пражыла ўсё жыццё твая бабця Яніна Кахановская. Дык вось Аўген Калубовіч быў гісторык, літаратуразнавец, палітычны дзеяч. Яму ў 30-е далі 3 гады канцлягеру за нацыяналізм, а ў 40-е пад акупацыяй ён быў сябрам Беларускай цэнтральнай рады. І вось якраз Аўген Калубовіч быў фактычна трэцім мужам тваёй бабці, а твой крэўны дзед – гэта яе першы муж. Вадзім Каралёў. Яны разышліся недзе ў 33-м годзе. Маладыя зусім. Бабці было 18 гадоў, яму 19, здаецца. Ён быў вельмі амбітны, і архітэкт у Менску, і фізіку выкладаў, і матэматыку. А тады гэты Вадзім ёй сказаў: ты май сваіх каханкаў, а я буду сваіх, і будзем жыць разам, Янечка. А бабця мне кажа, мне праціўна было. І я яму сказала адразу, не. І адразу прыйшлі і развіліся. Бабця кажа, так было проста, тады ніякіх судоў, нічога. Ён такі любіў пагуляць. Ён любіў пагуляць. І кажу, а тады бабця апынулася. Гэта быў, мама радзілася ў 32-м, ну, скажем, 35-м, яна адна. Так? І тады пачынаюцца гэтыя рэпрэсіі. І ў 37-м арыштоўваюць ейную маці, бабу Мілю, і ейную сестру Маню. Бабця кажа, сядзім мы кожны дзень. Трасемся. І гэтая чорная варона, ці што нейкі машын, так, прыязджаюць, ну, грым, дзверы з сабакамі, і праходзяць, і проста тэрор, і выходзяць, нічога не кажа. І тады бабця кажа, на мяне, па-першае, яна працавала ў лабараторыі. Быў такі доктар Пракапчук у Менскай лабараторыі. Яна наогул хацела да доктара, але праз гэтыя ўсе падзеі. Хацела працаваць з доктарам, але не вывучылася і была асістэнт. І яна лабаранткай тады працавала. І гэты Пракапчук ёй сказаў, што я вельмі шкадую, але я мушу вас адпусціць з працы, бо яму сказалі. І кажа, я іду на адным баку вуліцы, і людзі ідуць на другі бок, каб са мной толькі не спаткацца. Проста парыя стала. Баяліся яе, баяліся эту сям'ю. І кажа, адзін чалавек, які быў джентльменам, да і ўсё, прыцепіўся, такі
Лёнька Федарович, маладзейшы за яе, ўсё, і не баяўся. І пажаніліся яны. І гэта ўжо другі муж. І гэта аказаўся такі запойны п'яніца. І тое, што мне мама гаворыць, што я бачыла ў жыцці, ўсё, як лупіў, і ўсё, і што это ёсць сапраўды хворы на алкаголь. І нарадзіла бабця, кінуся з ім. Яна заўсёды казала, я ніколі не думала, што я буду 3 разы разведзеная. У нас это не было ў сям'і ніколі. Я буду твоя, напою коня. Я буду твоя, напою коня. А тады пасля гэта ўжо як цікава так здарылася, што з Калубовічам яны фактычна ніколі не жаніліся. Але як ужо прыйшлося уцякаць, тут все трэба было мяняць і прозвішча мяняць. І Калубовіч тады ўзяў Калубовіч тады стаў Кахановскі, і нібыто і Кінуся і мама сталі не Каралёва і Федарович, а ўзялі ягонае імя, і так як бы гэта ягоныя дочкі былі. Это столькі клопатаў пазней маме было, калі яна хацела да свайго сапраўднага бацькі паехаць і даказваць, што... А, дарэчы, твой дзед, Вадзім Каралёў, у вайну, калі бабця працавала ў самапомачы, ён што рабіў? Дзеда гэта Вадзіма Каралёва мабілізавалі войска, ён быў чырвонай арміі. І так атрымалася вельмі смешна. Так коротка, што ў Берліне бабця і мама сядзяць над бомбамі, якія фактычна кідае на іх былы муж і бацька, правда? Ты вельмі са сваёй бабуляй сябраваў. Што менавіта яна сама табе пра сябе распавядала? Ці гэта ты ўжо даведаўся ад іншых больш? Не, ўсё ж такі я пачаў жыць з бабцяй і з баба Міляй, як мне было, я думаю, якіх 12 гадоў, бо бабця працавала. А баба Міля адна была, а я з школы раней прыходзіў і проста кампанію ёй падтрымоўваць, яна вельмі сумавала. Бабця мяне вадзіла ў розныя Метраполітен-музей, Форт Райан парк. І шмат гаварылі, і шмат яна расказвала. І чым старэйшы я рабіўся, тым больш. Тое, што я памятаю, вот мы сядзім, ужо баба Міля памерла, я жыў да 30 гадоў, там мы разам жылі, і мы сядзелі і смяяліся, смяяліся, смяяліся. Happy birthday, dear Babcia. Happy birthday to you. Ожидай. Уже. Я хацеў бы, каб вот генетычна это не перадаецца, бо я абсалютна это не маю. Яна, па-перша, была вельмі аптыміст. Заўсёды была задаволеная. І гэта чалавек, які ў дзяцінстве перажыла тыфус, перажыла ішпанку, рэвалюцыю 17-й год, бальшавіцкі тэрор, нешчаслівыя шлюбы, эміграцыю, бомбы, Берлін, уцёкі. Тым не менш, яна была заўсёды з усмешкай. І была такая, philosophical, што здарылася, трэба памірыцца. Яна лажылася спаць і адразу спала. Ніколі ў яе не было вот это, што ў Амерыцы ўсе neurotic. Неўротыкі. А яна сама лічыла сваё жыццё няшчасным, вось тое, што ты пералічваеш? Я выпытываў, яна расказвала і казала, якая я цяпер шчаслівая, што гэта ўсё скончылось. А што яна найбольш узгадывала? Які перыяд свайго жыцця ей найбольш насячвала шчаслівай? Яна вельмі згадывала Менск і вельмі любіла тыя хаты, дзе яны там жылі, што цяпер помнік паставілі. Яна жыла ў доме Луцкевічаў? Так, там былі 2 дамы, але тады гэтыя саветы пакінулі яе там пару пакойчыкаў. Але як бабу Мілю арыштавалі, ейную маму арыштавалі, сястру арыштавалі. Вот гэты тэрор 37-й год і ўсё. Я думаю, яны перажылі столькі, што як уцяклі, нехта казаў, это вспамінаў, што твая бабця казала, надвор'е цудоўнае, месяц свецяць і бальшавікі далёка. Што можа быць лепш? Таму яна была ўжо такая шчаслівая, любіла гэта вельмі, але казала, што ўсю ностальгію выбілі
ад яе бальшавікі. Я кажу, всіх любіла, все былі цудоўныя. Ой, згадай некага, ой, гэта цудоўны чалавек, ой, якая цудоўная жанчына. Адно, што ненавідзела гэта бальшавікоў. Дык яна так Беларусь ніколі і не наведала, нават Не. калі мама ўжо твая з'ездзіла, і ты... І не хацела, я казала, не поеду да бандытаў. Я кажу, так это ж уже змянілася. Тыя самыя бандыты, не гавары мне ты. Скажи мне, ласка, калі мы зноў вернемся, вось твоя бабуля прыехала ў Амерыку. Абсалютна новая краіна, новая мова, якую яна не ведала. Яна У Гарлем все чорныя кругом. Жнівень, найгарачэйшы месяц, не прывыклі да этой клімату, да этой макраты, вільгаць. Прусакі кругом лазяць, дзе не паглядзі. Жахліва. І кажа, лыжкі не было. І на наступны дзень на працу. Тады вот добра было, што працаў было шмат, такія цяжкія працы, все бралі свое на кветкі, некае на фрукты. Прадаваць кветкі? Не, у фабрыкі, што рабілі там... Штучныя кветкі? Это ўсё проста там па 25 центаў на дзень. А моя бабця много гадоў яна працавала на Hearts Mountain. Это было такое птушыная ежа. На канвееры, так? Так, на канвееры. І яна казала, што прыходзілі і кідалі за 2 дні. Не маглі. Горача, это хутка ідзе, ўсё. Матэрыяльна складаўся даходы з заробку бабці. Бабці, і мама пайшла працаваць, бо мама прыехала і толькі скончылась 18 гадоў, і яна не захацела вучыцца, хоць Кахановскі казаў, так, ідзі, а яна пайшла працаваць. Дык вось заробак 2 жанчынаў, ці Кахановскі таксама нешта прыносіў? Не, ён не працаваў. Кахановскі быў вельмі такі, я з ім спаткаўся 2 разы, чорствы чалавек, абсалютна некі халодны. А бабця яго вельмі любіла. Я думаю, што яна яго любіла больш з усіх. Яны жылі ў Кліўлендзе, а баба Міля і мама Юля жылі ў Нью-Йорку. І бабця працавала ў Кліўлендзе прыбіральшчыцай, Кахановскі не працаваў. Ягоная маці была і ягоная племянніца. Там бабця ўсіх мусіла карміць, даваць, дом рабіць. Раз на месяц ці што бабця вельмі любіла сваю маму, бабу Мілю, і хацела яе адведваць. І ён аднойчы ёй сказаў, паедзеш, то не вяртайся. Бабця вельмі добрая і мягкая была, але ось это яна кажа, все, я взяла, спакавалася. І ён тады прасіў, мы цяпер перачытвалі лісты, все, але яна не прасіў, пашла. каб вярнулася? Да. Яна станавілася патроху амерыканкай? Не. Все ж таки было шмат гэтых. Была гэта царква, яны ўсе прыехалі, ведаліся ці яшчэ з Беларусі, ці з Нямеччыны. У Нямеччыне столькі гадоў жылі ў гэтых лагерах. Так што была сасайрі такая. Падтрымлівалі адзін не аднаго. патрэбна было. На такіх працах ангельская мова не была патрэбная. Яна глядзела тыя ўсе мыльныя оперы, і ўсё, і разумела, і ўсё, але гаварыць не. Казала, дзікая мова пішецца шедуле, а выгаварваецца schedule. І фактычна з заробкаў гэтых 2 жанчынаў сям'я неяк выкараскалася з гэтых капеечных заробкаў спачатку? Вельмі скора выйшла замуж, мама 21. А тата мой спачатку працаваў на будоўлі, рабіў дахі на хатах, а тады ён сваім братам, які быў на 10 гадоў старэйшы, адкрылі бізнес, мяса прадавалі, butcher store. Але гэта было у самым жахлівым раёне Манхэттена. Я у маленстве, можа, раз там быў, бо там, не хачу гучаць, што это нейкая там прадузятасць, але это былі адны чорныя і партарыкі. Бедната і галота, там немагчыма было ісці, і каб тебе не прыхлопнулі. Крымінал, так? Так. Я толькі цяпер думаю, як яму было гэта цяжка. Вставаў ён, можа, а 4-5 ўначы. Трэба было ехаць на рынак гэтых кароваў ці мяса, купляць, завозіць туды. 10 гадзін на дзень на нагах, то ў лядоўню, то з лядоўні.
Ну, гэта ўласны бізнес. 6 дзён на тыдзень, ніякіх вакацыяў ніколі. Мы яго практычна ніколі не бачылі, толькі прыходзіў змучаны і ішоў спаць. А тады вось здарылася такое, што ў 77-м годзе blackout. Это значит Выпадзенне электрычнасці. выпадзенне электрычнасці. Нейкія там 2 маланкі ў нешта стукнулі. Это было недзе 8 гадзін начы, і Нью-Йорк быў абсалютна чорны. Не было святла. І што рабілі тады гэтыя, асабліва ў гэтым раёне. Хаця это па ўсім Нью-Йорку нешта 1500 вот такіх крамкаў былі абрабаваныя, спаленыя. Марадзёрства пад покрывам начы. Так, 4000 арыштаў гэтых зладзеяў. І гэтую нашу краму, якая і так была маленькая, дашчэнту разбілі, разграбавалі, падпалілі, і не было да чаго вяртацца. В 77-м годзе майму бацьку было ўсяго 53 гады. Мае 2 сыноў у каледжы яшчэ. Я себе таксама думаю цяпер, які стрэс у іх тады быў, што рабіць, а як плаціць за рэнт і куды ісці, працаваць. На будову ўжо 53 гады это за стары. І як выкарыскаліся з гэтай сітуацыі? Выкарыскаліся тым, што трэба было закусіць губу і гордасць, ісці да канкурэнтаў. А там былі якраз 3 бучары. Быў Андрусышын, быў Куравіцкі і быў Бачынскі. Украінцы ўсе. Усе ўкраінцы. У таты рабілася, я да сёння помню, яны неяк мелі спецыяльны рэцэпт на гэтую каўбасу. Вельмі смачная. Такой і сёння не пабачыш, бо тата неяк расказваў, што это вельмі працаёмісты працэс і даўгі. Гэтыя былі вельмі happy, бо вопытны бучар прыйдзе ім працаваць за мінімальную заплату. І мусіў працаваць да канца жыцця, працаваў. Дык амерыканская мара не вельмі здзейснілася ў выпадку з тваім бацькам, з ягоным бізнесам? Не, але я думаю, што яны ўсе былі вельмі шчаслівыя, што проста адарваліся ад Савецкага Саюзу і ад бальшавікоў. Там было цяжкое жыццё, а тут з іншага боку вельмі цяжкое жыццё было. І, як я зразумела, сярод усіх гэтых праблем прыклад душэўнага спакою ў вашай сям'і давала якраз твая бабця. Яна неяк это ўсё вельмі такая resilient, як гума. Усё неяк адпружвала. Прохкая, ага. Я ведаю, што найгоршы дзень у ейным жыцці быў, як я паехаў у Еўропу. Бо ёй ўжо было добра за 80, але яна ніколі не стрымлівала. Заўсёды казала, едзь, ты мусіш сваім жыццём, і гэта будзе цікава, і такая нагода, і в Еўропе пажыць. Але я ведаю, што гэта быў страшны для яе дзень. Не приходять, не адходять, не лятуть. Быццам рэк бурлівых хвалей удаль плывуць. Шмат гадоў тут на выгнанні ў чужыне. Трэба мучыцца душою, сэрцам мне. А вакол нідзе не ўгледзіш родных хат, не працягне рук зычліва родны брат, не падзеліш нават думак з нікім тут, не прыгорне в адзіноцтве родны кут. Очі зорачкі прыветліва мігцяць, быццам з неба на мяне яны глядзяць. Што чуваць, скажыце, зорачкі, вы мне, у маёй роднай ды далёкай старане.
малятонька ўжо спяць, ці на іх таксама зорачкі глядзяць. Бо яны пытаюць зорак аба мне, што раблю цяпер у далёкай чужыне. Калі толькі яны родныя не спяць, калі яшчэ і цяпер на зорачкі глядзяць, занясеце ім, пакуль не блыснуў свет. Зоркі мілыя, сыноўскі мой прывет. І скажэце, каб не плакаў ні адзін, што выгнанні мусіць мучыцца іх сын. Лёс магутны, лёс пашле нам ясны май. Прылячу тады, як птушка ў родны край.